Треба шукати, можливо, нового хазяїна. І тому тут Лукашенко мог опинутися в ситуації кульгавая качка. Гэта былі першыя выбары ў незалежнай Беларусі без удзелу апазіцыі. Душа народная, крынічная, журбонная. Оппозиция начинает раскручивать тему, пойдете вы или нет на следующие президентские выборы. Пойду. В следующем году. Передайте им, что пойду. Падчас папярэдніх прэзідэнцкіх выбараў Лукашэнка на пытанні, ці будзе ён балатавацца, звычайна так какетнічаў. Казаў, ну, паглядзім, яшчэ далёка і гэтак далей, хаця ўсе разумелі, што ён, канешна, пойдзе. І таму ён не спяшаўся забіваць цвікі і так жорстка і катэгарычна заяўляць пра тое, што ён пойдзе. Чаму цяпер ён за паўтары гады да выбараў ўжо аб'явіў, што ён збіраецца на іх ісці? А тут дзве прычыны. Першая, раней ён так сама цвёрда абяцаў больш не ўдзельнічаць у прэзідэнцкіх выбарах. Начнут мяне абвіняць, што вот я баюсь там народа, хачу держаться за кресло. Никогда не было у меня такой цели. Нет и никогда не буду. Не главная у меня задача сохранить там власть, как они говорят. Совсем такой нет проблем. Это было у 21-м годе, и навод еще у 22-м годе нечто подобное, он сказал. Вось, и это было под тиском и народных протестов 20-го года, и под тиском России, якая подтримала Лукашенко тады в 20-м годе, менавіта з умовой, что он будет потиху сыходить от улады. Тому теперь треба было як бы обвергнуть все гэтые попередние ягоные заявы и вот так твердо заявить. Другі момант – гэта праблемы пэўныя са здароўем, якія сталі заўважны і ягонаму атачэнню, і наменклатуры, і проста абывацелям, якія глядзяць тэлевізар, якія бачаць, што Александр Лукашэнка не ў лепшай фізічнай форме. А калі так, то людзі, асабліва сяроддзе наменклатуры, пачалі аглядвацца па баках і глядзець, ну, трэба шукаць, магчыма, новага хазяіна. І таму тут Лукашэнка мог апынуцца ў сітуацыі, якую у амерыканскай палітычнай традыцыі называюць кульгавая качка. То бок прэзідэнт, які дабывае апошнія месяцы, апошні час свайго кіравання. Вот. І для аўтарытарнага лідара гэта сітуацыя вельмі некамфортная, бо паступова наменклатура можа выйці з-пад кантролю. І таму трэба было вось так жорстка заявіць, што так ён пойдзе. Ну, але ведаеце, я хачу сказаць, што наўрад ці кагосьці ў Беларусі ён такой заявай здзівіў. Бо мне падаецца, абсалютная большасць беларусаў разумее, што Лукашэнка будзе трымацца за сваю пасаду да апошня, магчыма пажыццёва, бо яму няма куды сыходзіць, асабліва пасля таго, што ён натварыў пасля 20-го года з беларусамі. І таму Лукашэнка асцерагаецца адказнасці за тое, што ён рабіў, і нікому не давярае, і не разумее, што ніякія гаранты, ніякія нават прапісаць у законе, у канстытуцыі, ці гаранты, якія мог бы даць яму нейкі ягоны пераемнік, усё гэта не вельмі надзейна, асабліва пасля таго, што адбылося ў Казахстане з неўдалым транзітам Нурсултана Назарбаева. Вот абсолютно искренне и честно скажу, нигде в мире открытых, честных, принципиальных выборов, как в Беларуси, нет. У нас это праздник. Так было всегда. Гэта былі першыя выборы у незалежнай Беларусі без удзелу апазіцыі. Без удзелу не толькі ў якасці кандыдатаў, але і ў якасці чальцоў выбарчых камісій, ў якасці назіральнікаў,
от слова «сусім». Для уладаў гэтыя выбары былі ў пэўным сэнсе чыннікам, каб пераадолець, ну, я б назваў сіндром 2020 году. То бок, яны павінны былі зафіксаваць легітымнасць, новую легітымнасць ва ўмовах ўжо, так сказаць, перахода да таталітарнай сістэмы, да таталітарнага рэжыму. І як бы перагарнуць старонку, даказаць усім грамадству, замежным суб'ектам, што 2020 год было некае непаразуменне. А краіна вернулася цяпер да некага нармальнага стану, да стабільнасці, і таму вось старонка перагорнута. Але для таго, каб вось даказаць усім, што сапраўды сіндром пераадолены, страх перад выбарамі пераадолены, ну, трэба было, па-першае, не нагнятаць мілітарысцкі псіхоз, а па-другое, ну, дапусціць апанентаў да выбараў. Нічога гэтага не было зроблена. Наадварот, улады разглядалі гэтыя выбары як некую вайсковую аперацыю. Кіраўнікі ўсіх сілавых структур на пераганкі даказвалі, як яны будуць абараняць гэтыя выбары, уключаючы кіраўніка авіяцыі, які абяцаў нават з паветра як бы ахоўваць выбарчы працэс. Все гэта вельмі дзіўна было, і гэта паказвае, што гэты сіндром 20-го года не пераадолены. Страх перад выбарамі застаецца, і гэты страх будзе ўплываць на ўсю прэзідэнцкую выбарчую кампанію наступнага года.